Вітаю, мои даражэнькія! Сёння мы ізноў будзем чытаць кніжку Астрид Лінгрен «Піпі доўгая панчоха» пра дзяўчынку, якая жыла зусім адна, без мамы і таты, разам з малпачкай, якую звалі спадар Нільсон, і канём, і сябрамі Анікай і Томі. Новая глава называецца «Піпі ратуе дзяцей». У нядзелю пад вечар Піпі ламала галаву, чым бы заняцца. Томі і Аніка разам з татам і мамай пайшлі ў госці на гарбату, таму можна было іх не чакаць. Дзень мінуў у прыемных занятках. Яна рана ўзнялася і падала спадару Нільсону сок і булачкі ў ложак. Ён выглядаў так міла, седзячы ў блакітнай піжамцы і трымаючы абедзвюмі лапкамі шклянку. Потым яна карміла і часала каня, і доўга расказвала яму пра адну прыгоду, што здарылася за часамі яе падарожжаў па морах. Потым яна пайшла ў гасцёўню і намалявала на шпалерах вялікі малюнак. На ім была мажная дама ў чырвонай сукенцы і чорным капелюшы. У адной руцэ яна трымала жоўтую кветку, а ў другой дохлага пацука. Піпі лічыла, што малюнак атрымаўся надта прыгожы і вельмі аздобіў пакой. Потым яна сядзела ля камоды і разглядала свае птушыныя яйкі і ракавінкі, і ёй прыгадваліся ўсе тыя цудоўныя месцы, дзе яны былі разам з татам і сабралі іх. Тым часам звечарэла. Піпі прыціснулася носам бульбінкай да шыбы і глядзела на восеньскія прыцемкі. І тут яна згадала, што ўжо пару дзён не каталася на кані і вырашыла зараз жа гэтым заняцца. Гэта мусіла цудоўна завершыць прыемную нядзелю. Таму яна надзела свой вялікі капялюш, падхапіла спадара Нільсона, які сядзеў у кутку і гуляўся ў каменныя шарыкі, асядлала каня і вынесла яго з веранды. І так яны выправіліся ў дарогу, спадар Нільсон на Піпі, а Піпі на кані. Як павялося, у гарадку была плошча. Там стаяла маленькая жоўтая ратуша і некалькі прыгожых старых аднапавярховых дамоў. Яшчэ там была і нядаўна адбудаваная гаргара, трохпавярховы будынак, які называлі Хмарачос, за тое, што ён быў вышэйшы за іншыя дамы ў гарадку. Тым нядзельным надвячоркам гарадок здаваўся ціхім і спакойным. Але раптам цішыню разарваў гучны крык: «Хмарачос гарыць! Пажар! Пажар!» Адусюль, вырачыўшы вочы, пачалі збягацца людзі. Старанна бібікаючы, па вуліцах паспяшалася пажарная машына. І дзеці, якія б іншым разам з вялікім задавальненнем паразглядалі яе, напалохаліся і заплакалі, бо падумалі, што іх дамы таксама могуць загарэцца. Раптам людзі, што сабраліся на плошчы, убачылі нешта, ад чаго ў іх заняла дух ад жаху. На самым версе дома была мансарда, а ў яе акне, якое толькі што адчыніла дзіцячая рука, стаялі два маленькіх хлопчыка і клікалі на дапамогу. «Мы не можам выйсці, бо на лесвіцы агонь!» – крычаў большы з іх. Яму было 5 гадоў, а ягонаму брату на год меней. Іх мама пайшла па справах, і цяпер яны стаялі там зусім адны. Многія на плошчы заплакалі, а галоўны пажарны цяпер выглядаў вельмі заклапочаным. У машыны была лесвіца, але так высока яна б не дастала. Зайсці ў дом і вынесці дзяцей было немагчыма. Людзі на плошчы прыйшлі ў адчай, калі зразумелі, што дзецям няма як дапамагчы. А няшчасная малеча наверсе толькі плакала, і было ясна, што агонь вось-вось дабярэцца і да мансарды. Сярод людзей на плошчы апынулася і Піпі вярхом на кані. Яна зацікаўлена разглядала пажарную машыну і думала, ці не купіць ёй падобную. Машына спадабалася ёй чырвоным колерам і тым, які гармідар ушчаўся, калі яна ехала па вуліцах. Потым Піпі паглядзела на траскучы агонь, і калі да яе даляцела некалькі іскараў, яна падумала, што гэта прыемна. Нарэшце яна заўважыла маленькіх хлопчыкаў на мансардзе. Да яе здзіўлення не было падобна, што пажар іх асабліва радуе.
Гэтага яна ніяк не магла зразумець, і ёй давялося спытаць у людзей побач: «А чаму дзеці галосяць?» Спачатку ў адказ пачуліся толькі ўсхліпванні, але потым нейкі мажны спадар сказаў: «А як ты думаеш, быццам ты сама не галасіла б, стоячы там, калі б не магла спусціцца?» «Я ніколі не галашу», – сказала Піпі. «Але калі яны хочуць уніз, чаму ім ніхто не можа дапамагчы?» «Бо гэта ніяк немагчыма», – сказаў мажны спадар. Піпі ненадоўга задумалася. «Ці можа хто прыстарацца доўгай вяроўкі?» – спыталася яна. «Для чаго?» – спытаў мажны спадар. «Дзеці замалыя, каб злезці па вяроўцы. І зрэшты, як бы ты перадала ім тую вяроўку?» «Ведаем як», – спакойна сказала Піпі. «Мне патрэбная вяроўка». Ніхто не думаў, што з гэтага нешта атрымаецца, але так ці інакш вяроўку Піпі атрымала. Ля франтона хмарачоса расло высокае дрэва. Вершаліна яго знаходзілася прыкладна на тым жа ўзроўні, што і акно мансарды, але паміж дрэвам і акном было як найменш 3 метры. А ствол быў роўны, без аніякіх сучкоў, каб за іх чапляцца. Нават Піпі не змагла б узлезці на яго. Агонь гарэў. Дзеці на мансардзе крычалі ратунку, і ўсе людзі на плошчы плакалі. Піпі спусцілася з каня і падышла да дрэва. Узяўшы вяроўку, яна добра прывязала яе да хваста спадара Нільсана. «Ну, пакажы, які ты харошы, Піпін хлопчык», – сказала яна. Яна пасадзіла яго на камель дрэва і злёгку падштурхнула ўверх. Спадар Нільсан добра скеміў, што ад яго патрабавалася. І ён паслухмяна палез па дрэву ўгару. Для малпачкі гэта не было чымсьці незвычайным. Людзі на плошчы, стаіўшы дыханне, глядзелі на спадара Нільсана. Той хутка дабраўся да вершаліны. Там ён сеў на галіну і глядзеў на Піпі. Яна памахала яму, каб ён вярнуўся. Ён так і зрабіў, але злез з іншага боку галіны. І калі спадар Нільсан спусціўся, вяроўка аказалася перакінутай праз галіну і звісала да зямлі абодвума канцамі. «Такі ты, спадар Нільсан, кемлівы, можаш хоць сёння ісці ў прафесары», – сказала Піпі і адвязала вяроўку ад хваста малпачкі. Зусім непадалёку ішоў рамонт дома. Піпі збегала туды і ўзяла доўгую дошку. З дошкай пад пахай яна падбегла да дрэва, ухапілася свабоднай рукой за вяроўку і, упіраючыся нагамі ў камель, хутка і ўвішна палезла ўверх. Ад здзіўлення людзі перасталі плакаць. Дабраўшыся да вершаліны, яна паклала дошку ў поперак тоўстай галіны і асцярожна пасунула да акна мансарды. У выніку дошка легла як мост паміж вершалінай дрэва і акном. Людзі на плошчы знямелі. Яны сачылі за Піпі так напружана, што не маглі вымавіць ані слова. Піпі ступіла на дошку. Яна добразычліва усміхнулася абодвум хлопчыкам на мансардзе. «Чаго нос павесілі?» – сказала яна. «Вам жывот баліць?» Яна пабегла па дошцы і заскочыла на мансарду. «Горача тут», – сказала яна. «Думаю, сёння вам больш не трэба паліць у печцы. І максімум 4 паленцы на заўтра». Падхапіўшы кожнай рукой па хлопчыку, яна зноў ступіла на дошку. «Зараз, прынамсі, будзе трохі весела», – сказала яна. «Гэта амаль як хадзіць па канаце». І дайшоўшы да сярэдзіны дошкі, яна зрабіла ластаўку, узняўшы нагу да гары дакладна так, як рабіла гэта ў цырку. Па натоўпе на плошчы прайшоўся гул, і калі адразу пасля гэтага Піпі скінула адзін чаравік, некалькі пажылых спадарынь страцілі прытомнасць. Але Піпі шчасліва дабралася да вершаліны дрэва разам з хлопчыкамі, і ўсе людзі на плошчы ўнізе закрычалі «Ура!». Цёмным вечарам гэты крык грымнуў так гучна, што заглушыў шум агню. Піпі падцягнула да сябе вяроўку і добра прывязала адзін канец да галіны. Потым яна абвязала ёй аднаго з хлопчыкаў і павольна, асцярожна спусціла яго да неверагодна шчаслівай мамы, якая чакала на плошчы.
Тая адразу ж са слязамі на вачах кінулася абдымаць сына, але Піпі крыкнула: «Гей, там, адвяжыце вяроўку! Тут яшчэ адно дзіця, і яно таксама не ўмее лётаць». Людзі дапамаглі развязаць вузел, каб вызваліць хлопчыка, бо Піпі зналася на вязанне вузлоў. Яе калісь навучылі гэтаму маракі. Яна зноў падцягнула вяроўку і спусціла другога небараку гэткім жа чынам. Цяпер Піпі засталася на дрэве адна. Яна выбегла на дошку, і ўсе людзі назіралі за ёй, не разумеючы, што яна задумала. Танцуючы, Піпі прайшлася па вузкай дошцы з аднаго канца на другі. Яна прыгожа паднімала, апускала рукі, пры гэтым спяваючы сіплым голасам, які ледзь далятаў да людзей на плошчы. «Палае агонь, ты не праваронь, глядзі, як агонь шчыруе. Ён гарыць для цябе, ён гарыць для мяне, ён гарыць для ўсіх, хто танцуе». Яна спявала і танцавала ўсё дзічэй і дзічэй. І многія на плошчы заплюшвалі вочы ад жаху, бо думалі, што яна зараз сарвецца ўніз і заб'ецца. Вялікія языкі полымя вырываліся з вокнаў мансарды, і агонь ярка асвятляў Піпі. Яна падняла рукі ў вечаровае неба, і калі яе асыпала дажджом іскраў, гучна крыкнула: «Такі вясёлы, вясёлы, вясёлы пажар!» Потым Піпі скокнула проста на вяроўку. «Эгэгэй!» – крыкнула яна і з'ехала да зямлі з хуткасцю змазанай алеем маланкі. «Хай жыве Піпі доўгая панчоха! Тройчы ура ёй!» – крыкнуў галоўны пажарны. «Ура! Ура! Ура!» – пракрычалі людзі, але адна дзяўчынка крыкнула «Ура» 4 разы. Гэта была сама Піпі. Вось бачыце, Піпі часам паводзіць сябе незвычайна і дзіўна, але ў самы важны момант менавіта яна не разгубілася. Яна не думала: «Я маленькая», альбо «Гэта не мая справа». Яна ўбачыла, што камусьці патрэбна дапамога, і пайшла ратаваць. І яшчэ, нават калі сітуацыя здаецца безвыходнай, заўсёды можна прыдумаць, як дапамагчы. Трэба толькі не баяцца і паспрабаваць. Дык няхай сёння кожны з вас засне з думкай: калі камусьці будзе патрэбна дапамога, я не прайду міма. І тады свет стане крышачку дабрэйшым. Дабранач, мае даражэнні.